Стракапытаўскі мяцеж пачаўся 24 сакавіка, калі ў Гомель прыбылі два палкі чырвонай арміі, якія напярэдадні самавольна пакінулі акопы. Яны занялі вакзал, арыштавалі камуністаў-чыгуначнікаў і стварылі паўстанскі камітэт на чале з загадчыкам гаспадарчай часці аднаго з палкоў Кірылам Стракапытавым. Приняли решение все-таки защищаться в Савое. И, соответственно, когда мятежники предложили сдаться, коммунары ответили отказом. Ну и, соответственно, у коммунаров было ограниченное количество оружия, то есть один пулемет, 150 винтовок. В основном те, кому раздали винтовки, были люди, которые впервые их взяли в руки. Поэтому соотношение сил, конечно, было не в пользу коммунаров. Но, тем не менее, они почти двое суток держали оборону. Яшчэ адным цэнтрам супраціўлення мяцежнікам быў паляўнічы домік, дзе ў той час знаходзілася ўездная надзвычайная камісія. Тут баі працягваліся 24 і 25 сакавіка, пасля чаго з-за адсутнасці патронаў чэкісты здаліся. Нягледзячы на гарантыю захаваць ім жыцці, больш як 10 чалавек былі забітыя. Зараз яны пахаваныя ў брацкай магіле камунараў.